Выкананыя 4 ключавыя паказчыкі з 9 на пасяджэнні гомельскага аблвыканкама падвялі вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна за мінулы год і паставілі задачы на 2021. Марына Сівер'янова з падрабязнасцямі. Два важныя паказчыкі выканала будаўнічая галіна, гэта агульны ўвод жылля і забеспячэнне ім шматдзетных сем'яў. Летась атрымалася пабудаваць амаль 494,5 тысячы квадратных метраў, з іх 200 тысяч з дзяржпадтрымкай. Планы па будаўніцтве нават удалося перавыканаць. Жыллём летась забяспечылі звыш 2200 шматдзетных сем'яў. Тэмпы ў гэтай сферы не знізяцца і сёлета, хаця крыху зменіцца будаўнічая карта. Больш жылля ў 2021 будзе ўводзіцца ў раёнах, там, дзе ёсць попыт. Што тычыцца кошту квадрат метру, то яго памер, напрыклад, для шматдзетных сем'яў самы нізкі ў рэспубліцы, менш як 1000 рублёў. На такім жа ўзроўні лічбу ўтрымаюць і сёлета. Для гэтага прымаюцца спецыяльныя меры. Індывідуальны падбор праектаў, чёткая аналітыка па канструктыву і аналіз цэн на строительныя матэрыялы. У нас есть свое предприятие, которое ежемесячно анализирует ситуацию по рынку, по ценам на строительные материалы. И второй немаловажный момент – это сокращение сроков строительства. Поэтому у нас в основной массе все жилье строится по директивным срокам, не по нормативам, а по директивным. Вот за счет этого мы имеем возможность предложить вот такую стоимость жилья. Сярод іншых выкананых паказчыкаў дасягнулі неабходных вынікаў па прамых замежных інвестыцыях на чыстай аснове і энергазберажэнні. Знізіліся і складскія запасы гатовай прадукцыі. Яшчэ з плюсаў у геаграфіі экспарту з'явілася 9 новых краін. Пераважнасці гэта Афрыка і Інданэзія. Туды прадавалі камбайны Гомсельмаша, малочную прадукцыю, лесаматэрыялы. Таксама актыўна працавалі з Кітаем. Летась у гэтую краіну адправілі прадукцыі больш як на 90 мільёнаў долараў, на 30% больш, чым у 2019. Таксама ў мінулым годзе расла заработная плата. У сярэднім па рэгіёне яна склала 1100 рублёў. Акрамя таго, у 2020 у Гомельскай вобласці стварылі каля 700 новых прадпрыемстваў, з іх 200 у прамысловай сферы. Але, нягледзячы на станоўчыя тэндэнцыі ў адных сферах, шэраг іншых даведзеных параметраў па розных прычынах не выканалі. Валавы рэгіянальны прадукт мы не дацянулі 0,2 да ўровня 2019 года. Хорошо отработала строительная отрасль, объём строймонтажа в прошлом году был 108,6%. Практически на уровне доковидного 2019 года сработала промышленность. Сельское хозяйство показало результат 103%. Но учитывая пандемические процессы, резко снизилось и общественное питание, гостиницы, ну и сильно повлияло на транспортные организации. В результате объем грузооборота был только на уровне 90%. В результате нет той удовлетворенности показателям общим. Год быў і сапраўды вельмі цяжкім. Спачатку праблемы з пастаўкай нафтапрадуктаў, потым звязаныя з пандэміяй абмежаванні. І ўсё ж у рэгіёне імкнуліся забяспечыць рост аб'ёму вытворчасці, але да ўзроўню 2019 не дацягнулі. Рост аб'ёму прадэманстравалі толькі 37 з 60 валаўтваральных прадпрыемстваў вобласці. Рост ВРП на 2021, дарэчы, звыш 101,5%. Разам са скарачэннем стратных прадпрыемстваў у адных рэгіёнах, у іншых іх колькасць вырасла. Увогуле, люты стане вырашальным месяцам для многіх эканамічных сфер рэгіёна. Кіраўніцтва раёнаў і прадпрыемстваў трэба будзе распрацаваць вытворчую праграму, каб да канца года выйсці на паказчыкі не меншых 100%. Іншыя накірункі, якія будуць пад пільнай увагай сёлета – імпартазамяшчэнне, прамыя замежныя інвестыцыі ў асноўны капітал, павелічэнне экспарту, тавараў і паслуг. Марына Сівер'янова, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія «Гомель».